Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Добры дзень, гэта падкаст «Каля літаратуры», я яго вядучая Марыя, і сёння ў мяне ў гасцях перакладчыца твораў замежнай літаратуры на беларускую мову Кацярына Маціеўская. Каця, вітаю. Прывітанне. Што мы ведаем пра перакладчыцу Кацярыну Маціеўскую? З апошняга вядома тое, што яна перастварыла па-беларуску бестселлер фэнтэзі польскага пісьменніка Анджэя Сапкоўскага «Вядзьмар». І якраз вось 4-я кніжка з 8 выйшла літаральна не так даўно. Твор гэты папулярны не толькі ў Польшчы, бо па ім знялі серыял Netflix, там, не ведаю, магчыма, яшчэ былі нейкія адаптацыі. Вось, хутчэй за ўсё Кацю можна ведаць праз гэта. Але гэта не адзінае, што яна пераклала, таму што перакладам яна займаецца ўжо досыць даўно. Калісьці яна атрымала перакладчыцкую прэмію за перастварэнне п'есы Оскара Уайлда «Саламея». Акрамя таго, шмат перакладае паэзіі, напрыклад, вершы партугальскага паэта Фернанда Песоа, а таксама шмат твораў польскіх аўтараў, такіх як Баляслаў Лесьман і Кшыштаф Каміль Бачынскі. Што я хачу дадаць уласна ад сябе, дык гэта тое, што вось Каціны пераклады, яны вылучаюцца такой асаблівай мелодыкай, якая, вось мяне асабіста вельмі сімпатычная, таму што я шукаю ў творах, каб ён мяне захапіў, скажам, сваёй мовай. І зусім нядаўна адна з падпісчыц Літрадыё вельмі трапна напісала ў сваім каментары, што пераклад «Ведзьмара» гучыць як песня. Вось першае, што хачу ў Каці запытаць, як выпрацаваўся гэты стыль, ці ведаеш ты пра гэта, што ён такі заўважны, і ці ты прыйшла да яго неяк, ці гэта нейкая твая асаблівасць, вось што ты можаш пра гэта сказаць? Я б сказала, што менавіта гэтая рыса, гэта тое, што не выпрацоўвалася, а акурат дазваляла мне трымацца ўсю гэтую дарогу. Не хачу сказаць, што я калісьці збіралася сыходзіць з мастацкага перакладу, проста, вядома, не ўсё можа прыходзіць так адразу, і былі рэчы, якія мне акурат даводзілася напрацоўваць. Для прыкладу, можа, прывяду дакладнасць фармулёўкі. Быў такі парадокс, што мяне найбольш прываблівалі часам паэты вельмі канкрэтныя, з вельмі канкрэтнай вобразнасцю, канкрэтнай метафорыкай і так далей, а мяне ўвесь час заносіла в абстракцыю. І я проста не захоўвала гэтыя цудоўныя яскравыя вобразы ў паэтычных тэкстах. Цяпер я кажу галоўным чынам пра паэтычныя тэксты. Але вось слых, вось гэтае вуха і адчуванне мелодыкі тэкста, ёй я не вучылася, не ведаю, адкуль гэта ўзялося, але яно заўсёды было. Хіба што можна сказаць, што часам вельмі дапамагае пачуць гэтую мелодыку чытанню ўслых. І калі, напрыклад, патрэбная мая парада, то я б заўсёды раіла чытаць перакладаны тэкст услых сабе. Гэта вельмі дапамагае. Як і ёсць такі жарт, для чаго перакладчыку рукі, для таго, каб на пальцах лічыць склады. Неяк так. Цікава. Вось атрымліваецца, што ты таксама хацела ў цябе спытаць пра гэта. Вось як ты выбіраеш уласна аўтараў для перакладу? Цябе прываблівае асоба, ці менавіта тэматыка, ці менавіта сам стыль, а калі сам стыль, то што ў гэтым стылі? Таму што мастацкі пераклад гэта такая справа, гэта ж не перакладанне там бізнес-інструкцыі, так? Это сапраўды такое вось фактычна нейкі тып мастацтва. Як перакладчык таксама займаецца нейкім мастацтвам. Вось што ўплывала на твой выбар твораў, напрыклад, паэзіі, так? Хацелася б заўважыць, што перакладчык мастацкай літаратуры на беларускую мову ў гэтай сферы мае вялікую свабоду. Бо, як вядома, толькі з мастацкага перакладу не прыжывеш, таму можна сабе дазволіць выбіраць таго, хто падабаецца, і не асабліва азірацца на ўсё астатняе. Мне трэба штосьці вельмі моцнае. Кажуць, што літаратура – гэта правільнае слово ў правільным парадку. Дык вось, усё ж такі парадак, я не ведаю, як гэта акрэсліць, гэта можа быць на нейкім не асабліва ўсвядомленым узроўні адбываецца, але я для сябе сфармулявала, што паэт, якога я захачу перакласці, мусіць быць вельмі незвычайным. Таму што у мастацкім тэксце, вядома, могуць быць правільныя словы ў правільным парадку, але гэта можа быць такі парадак, які сустракаўся ўжо 100 разоў. Мяне мастацкі тэкст мусіць аглушыць.
як так сказаць, сярэдні добры паэт можа мяне не прывабіць, але геній прывабіць абавязкова. Але гэта толькі першая ступень, потым геній можа мне спадабацца. Я думаю, ўсё ж такі, мяркуючы па тым, што больш за ўсё на свеце я б хацела перакласці як можна больш Баляслава Лесьмана. Я думаю, што галоўнае, што мяне прываблівае ў мастацкім тэксце, гэта мова. Гэта уменне паэта абыходзіцца з мовай. Прычым я б не сказала, што паэт альбо пісьменнік мусіць валадарыць над мовай. Гэта наадварот. Гэта таксама трохі парадаксальна, але геніяльны паэт, у якога у вершах вельмі моцная моўная стыхія, ён не мова яму служыць, ён служыць мове. Проста яго камертон настроены неяк так, што мова дазваляе яму гэта. І, дарэчы, калі мы ўжо не толькі пра паэзію, то акурат калі Андрэй Янушкевіч замовіў мне пераклад Анджэя Сапкоўскага, я пачала яго чытаць, бо да гэтага не чытала. І мяне ўразіла, наколькі добра ён умее пісаць, таму што, прызнаюся шчыра, да фэнтэзі вядома не ўсялякага, таму што фэнтэзі можа пісаць геніяльны пісьменнік, але калі не чытаеш тэкст, вакол яго такая аўра збоек прыгодаў і ўсяго астатняга, то неяк не чакаеш ад яго такой ужо добрай мовы. Але я была вельмі прыемна ўражаная, мне рэзка стала яшчэ прыемней працаваць над гэтым тэкстам і вельмі цікава перакладаць гэтыя тэксты, асабліва дыялогі. Наймацнейшы Сапкоўскі ў дыялогах. Гэта тое акурат, што я таксама вельмі люблю, таму што канкрэтнае мысленне ў мяне развітае не вельмі. Калі ідуць апісанні прыроды, апісанні боек, напрыклад, мне вельмі цяжка гэта сабе ўявіць. І той час, за які я магу перакласці некалькі старонак дыялогаў, той жа час у мяне можа пайсці на пераклад аднаго абзаца нечага вельмі канкрэтнага. Так што, калі каротка, то адказ на твоё пытанне – мова. Так, у Сапкоўскага я зразумела, што, а вось у Лесьмана, напрыклад, у чым гэта выяўляецца, вось асаблівасці? Можаш прывесці такія прыклады? Я б сказала, што мова – гэта ўвогуле галоўная гераіня ўсіх твораў Лесьмана, нягледзячы на тое, што у яго ўвогуле і вобразна, і ідэйна вельмі незвычайныя вершы. Героі яго вершаў гэта, я б не сказала нават прывіды, гэта нейкія істоты, якіх ён выдумаў сам, якіх ніколі на свеце не было ў іншых творах літаратуры. Гэта можа быць нейкая філасофская канцэпцыя, увасобленая ў канкрэтны вобраз. Гэта можа быць нейкая з'ява, увасобленая ў канкрэтным вобразе. Напрыклад, у яго ёсць такі верш, які ў арыгінале называецца «Душёек». На беларускую мову яго, напрыклад, перакладала Ганна Янкута, пераклала яго як «Душылка». Там расказваецца пра чалавека, які ішоў і заснуў, і раптам яму на грудзі сеў нейкі страшны чалавечак, уласна гэты душылка, і пачаў яго душыць. Дык вось, ёсць прынамсі і меркаванне, ёсць тэорыя, што гэта верш пра апноэ. Пра тое, як чалавек задыхаецца ў сне, толькі ўвасобленую ў гэту трохі страшную фізічную форму. Але ўсё гэта Лесьман робіць, вядома, па-першае, яго адчуванне свету вельмі яркае, вобразнае, канкрэтнае, але гэта канкрэтнасць, гэта ўяўленне не таго свету, які мы бачым навокал. Ось гэта адзін аспект. Але самае галоўнае, ён вельмі многія свае тэксты выкарыстоўвае для таго, каб, я б не сказала пагуляць з мовай, а я б паўтарыла тую сваю фармулёўку паслужыць мове. Тое, што зрабіў з польскай мовай Лесьман, робіць яго, калі не самым геніяльным польскім паэтам 20-го стагоддзя, то прынамсі, я лічу, што самым геніяльным. Можа, некаторыя са мной не пагодзяцца і, напрыклад, мой выкладчык польскай мовы не пагаджаўся, але я ўпэўненая, таму што я не магу знайсці настолькі моцнай стыхіі вось гэтай моўнай у хоць якім іншым польскім паэце 20-го стагоддзя. У польскай мове ёсць такі цудоўны выраз, калі пра кагосьці кажуць, што ён лянуецца і так далей, ляжыць на даволі невыбраным боку. То бок ляжыць на адвольна выбраным боку. Дык вось Лесьман у сваіх вершах пераварочвае польскую мову, на які хоча бок. Вось так бярэ і прыглядаецца, і часам глядзіш на гэты тэкст і не разумееш, як гэта ўвогуле перакласць. А потым так паўгода, год, 2, 3 яно прыходзіць. І
Гэта яшчэ такая амбіцыя трохі, можа быць, служэння беларускай мове, таму што калі атрымаецца зрабіць беларускай мовай тое, што з польскай мовай зрабіў Лесьман, гэта будуць вельмі добрыя навіны для беларускай мовы. Ну вось тое, што мы зараз абмяркоўвалі, так гэта ўсё датычыць пераважна польскамоўных перакладаў. Як ты ацэньваеш свой узровень валодання польскай мовы наогул вось цяпер пасля працы вось з такімі тэкстамі? Улічваючы тое, што у Польшчы я жыву амаль 5 гадоў, і ясна, што ўзровень маёй польскай павысіўся ў параўнанні з той маёй польскай 10гадовай даўніны, калі я пачала перакладаць польскую паэзію, і магу прызнацца, што я цяпер проста ў жаху ад сваёй нейкай, я б нават не назвала гэта смеласцю і адвагай, я б сказала, гэта было проста нахабства, таму што ёсць такая ілюзія, што як ведаеш беларускую, то з польскай ўжо трохі разбярэшся, Так. Ось зазірнеш у слоўнік і можна перакладаць. Не, можна, вядома, і я хочу сказаць, што часам бывае такое неймавернае шанцаванне, што нават штосьці атрымліваецца. Вось, але з вышыні пражытых гадоў магу сказаць, што я ў жаху ад таго свайго набліжэння да польскай паэзіі, і самае жахлівае ў гэтым тое, што калі я чытаю тыя пераклады, мне ў прынцыпе не хочацца іх правіць. Я пачынаю задумвацца, ці тое не наступіла развіцця ува мне, ці то сапраўды пашанцавала, што неяк так атрымалася, што ўдалося выбраць тыя тэксты, якія я на тым сваім узроўні развіцця змагла перакласці. Гэта ты маеш на ўвазе вось папярэднія нейкія свае пераклады? Так, якія я рабіла 10 гадоў таму, 15 гадоў таму і так далей. Але хочу сказаць, што з пэўным узроўнем гэтага ўмення чуць можна перакласці тэкст нават з мовы, якую ведаеш кепска. Адзіны такі абавязак неаспрэчны, які ты маеш, гэта абавязак ведаць сваю мову. Вось без ведання сваёй мовы ты з мастацкім перакладам нічога не зробіш. Не толькі з мастацкім перакладам, гэта такі ж род літаратуры, як усе астатнія, з літаратурай таксама. І чым далей, тым лепей занурацца ў слоўнікі сваёй мовы. Вось веданне сваёй мовы ніколі не бывае дастаткова. А з чужой можна неяк разабрацца. Так. Парадаксальна, так, пра гэта і хацела ўласна запытаць, таму што ты вядомая тым, што перакладаеш там з розных моў, з вялікай колькасці моў, тым ліку афрыканс, там іншыя мовы. Проста у выпадку з польскай мовы я як бы разумею, ты там жывеш, ты заглыбіўся ў культуру гэтай краіны і як быццам усё глыбока разумееш. А вось як перакладаць такіх як бы далёкіх моў, нейкіх малавядомых, ну, узнікае пытанне. Але, ну, як бы, бачыш, ты кажаш, што найперш свая, так, а ўжо найперш свая, таму што стаіць задача перадаць штосьці часам вельмі няўлоўнае, і галоўнае ведаць сваю мову. Я не хачу сказаць, што не трэба ведаць чужую. Я хачу сказаць, што часам, калі не шкадаваць трохі свайго жыцця на тое, каб разабрацца з чужым тэкстам. Мы цяпер жывём у такі з аднаго боку шчаслівы час, калі у нас усе крыніцы даступныя, усё пад рукой, практычна ўсё можна нагугліць, а калі не ўдаецца нагугліць, то удасца нагугліць праз 2 дні, проста трэба трохі змяніць пошукавы запыт, пасядзець у нейкіх бібліятэках, таксама віртуальная, гэта плюс. Мінус у тым, што нам нават не трэба гэта запамінаць. Цяпер у нас у галаве нашмат менш гэтых пакладаў ведаў, якія мелі папярэднія пакаленні, што раслі без інтэрнэту. А мінус у тым, што чым больш ёсць у галаве, тым больш зместу сэнсаў і так далей там варыцца, і праз нейкі час ты здольны альбо здольная выказаць нешта глыбей, нараджаецца больш арыгінальная, глыбокая, дакладная фармулёўка і так далей, больш сэнсаў. Але вяртаючыся да пытання пра веданне чужой мовы,
можна разабрацца у кантэкстах, можна разабрацца у найменшых нюансах, бо гэта не тое, што мы маем толькі састарэлы слоўнік замежнай мовы. Урэшце можна спытаць у носьбітаў мовы, у адукаваных носьбітаў мовы, у прафесараў, калі яны захочуць нам адказаць, але паспрабаваць заўсёды варта. Урэшце можна спытаць у саміх аўтараў, калі яны яшчэ жывыя. Гэта вялікі падарунак. І улічваючы гэты падарунак, я б зноў жа сканцэнтравалася на вывучэнні ўласнай мовы. Тады такое актуальнае пытанне наконт уласнай мовы, таму што цяпер на беларускую мову нават пайшоў нейкі асаблівы тренд, і ўсе зацікаўленыя, як можна узбагаціць яе, якімі дапаможнікамі можна карыстацца. Што б ты параіла? У людзей абсалютна розны цяпер узровень мовы. Хтосьці ведае, я нават не пра перакладчыкаў кажу, а можа быць пра проста нейкіх там аматараў, блогераў, таму што мне здаецца, ты якраз той чалавек, які ведае такія небанальныя, скажем, крыніцы можна назваць, дзе можна чэрпаць гэтыя сапраўды такую арыгінальную лексіку, скажем. Галоўная парада адна – чытаць тэксты людзей, якія вядомыя з таго, што ведалі беларускую мову. Пісьменнікаў 20-30-х гадоў, у якіх беларуская мова была жывая, натуральная з дзяцінства. Увогуле, я заўважыла гэта ў Польшчы, што паміж тым, як гаворыць, як бы гэта сказаць, сярэдні паляк з вуліцы і паляк адукаваны, гэта дзве розныя польскія мовы. І, магчыма, на дадзеным этапе гэта дзве розныя беларускія мовы, калі праводзіць нейкія паралелі. І у нас ёсць нават дапаможнікі па культуры мовы. Ось маім настаўнікам ва ўніверсітэце, я не кажу выкладчыкам, бо ён быў менавіта настаўнік, які вельмі шмат мне даў, нягледзячы на тое, што нашы заняткі цягнуліся адзін семестр. Гэта быў Юрась Бушлякоў. Ён здолеў прышчапіць менавіта вось гэтае сістэмнае моўнае мысленне, што рабіць, калі ты не ведаеш, як правільна. Па-за тым, што трэба хадзіць, чытаць слоўнікі, вось менавіта у якім кірунку мысліць. З таго часу прайшло ўжо, страшна сказаць, 13 гадоў, але я дагэтуль помню, як ён тлумачыў тое, што трэба, напрыклад, шукаць аналагічныя марфалагічныя канструкцыі, аналагічныя словы. Калі, напрыклад, не ведаеш, куды паставіць націск, шукай іншы дзеяслоў таго ж спражэння, той жа групы, шукай тое ж, напрыклад, словаўтваральнае гняздо і так далей. Гэта шалёна шмат мне дало. Таму, калі хтосьці хоча менавіта зразумець, прычым не вось так вось вывучыць, якое слово ў якім выпадку патрэбнае, а менавіта зразумець, куды капаць, каб самому зразумець, як правільна, каб выпрацаваць нейкі нават моўны нюх. Ёсць матэрыялы, перадача Юрася Бушлякова называлася «Жывая мова». Ёсць цудоўная кніга Паўла Сцяцко «Культура мовы». Гэта таксама раю, але паўтару самую галоўную параду чытаць тэксты. Гэтае начытванне вельмі дапамагае. Дарэчы, не толькі тэксты. Я у дзяцінстве, гэта значыць гадоў 20, проста чытала слоўнікі. Вельмі захапляльнае чытво, асабліва калі няма інтэрнэту. Я вельмі сумую па гэтых часах. Няма нейкай арыгінальнай методы, проста браць і запускаць у сябе гэтыя веды. Гэта такі цяжкі шлях, сказала б, доўгі, прынамсі, але гэта тая сфера, дзе атрымаецца толькі павольна, а хутка не атрымаецца. Ну, таму што это здаецца відавочна, як бы чытаеце слоўнікі, чытаеце там тэксты, але, ясна, што тут нейкага блога з карцінкамі, відаць, не хопіць. Не хопіць. Моцна ўзбагаціць. Не хопіць, і я разумею, чаму, прачытаеш першы тэкст, разумееш, што асабліва нічога не змянілася ў тваім моўным узроўні. І адчуваеш расчараванне і жаданне ўсё гэта кінуць. Так бывае з многімі, калі іх першыя спробы у тым жа мастацкім перакладзе. Вядома, першыя спробы у чым-кольвек не могуць, канешне, але яны вельмі рэдка ўдалыя. І вядома, нават калі яны ўдалыя, там ёсць недахопы. А чалавек, які робіць першыя спробы, звычайна вельмі уразлівы. І пасля першай спробы ён крычыць: я больш не буду гэтым займацца ніколі. Галоўнае перажыць гэты першы этап, таму што потым гэта акупіцца.
А што цябе матывавала вось працягваць гэтую справу? Таму што ты займаешся ўжо перакладам, вось колькі атрымліваецца? Будзе праз 2 гады, думаю, будзе 20 гадоў, калі так акругляць. Ты адчуваеш сябе ўжо мацёрым перакладчыкам? Не. Я ўвогуле, я не ведаю, ці існуе гэты канцэпт, я б сказала, увогуле. Нават не ведаю, як гэта лепш сфармуляваць, бо гэта, вось такое паняцце мацёры перакладчык, гэта такі інструмент статусу, так? То бок можа напрацоўвацца, чалавек можа да яго імкнуцца, менавіта тады, калі хоча нейкіх рэгалій. Гэта таксама інструмент, з дапамогай якога ты адчуваеш, што цябе прызнала грамадства, што ты ўжо не такі зялёны. Я не хачу сказаць, што гэта кепска, альбо што гэта добра. Я хачу сказаць, што гэта не адносіцца да сферы мастацкага перакладу, альбо там да сферы творчасці і ўсё такое. Я б нават не сказала, што я трымаюся, я з тых шчаслівых людзей, якім вельмі падабаецца працэс і якія практычна не звяртаюць увагу на вынік. Напрыклад, вось ты згадвала, што я атрымала прэмію за Саламею Оскара Уайлда. Так. Гэтая п'еса ўвогуле выйшла толькі дзякуючы Ганне Янкуці, якая аднойчы прыйшла і сказала: я не разумею, чаму гэта ляжыць 5 гадоў, вось ты мне можаш адказаць ці не? А я просто забыла. Я пераклала і забыла. Мне вельмі спадабалася гэтая п'еса, мне заўсёды падабалася французская мова, і я так на нейкім гэтым гарэнні, я была яшчэ тады вельмі маленькая, можа, на першым курсе вучылася, і я пераклала гэтую п'есу за 4 дні і забыла. Практычна. Вядома, я помніла, што я пераклала, але мне не прыходзіла ў галаву, што з гэтым трэба, можна штосьці зрабіць. Гэта трохі цяпер гучыць як какетства, але я ведала, што гэта можна выдаць, проста я не хацела рабіць нейкіх целарухаў у гэтым кірунку. Таму я вельмі ўдзячная людзям, якія вось гэты працэс рухаюць наперад. Таму што калі б з такімі, як я, увогуле кашы не зварыш, гэта я з поўнай адказнасцю кажу. Ну, просто ты не хочаш займацца гэтым ужо там далейшым нейкім працэсам выдавання, як гэта ўсё прэзентаваць, усё астатняе. Першую чаргу цябе цікавіць праца з тэкстам. Мне здаецца, гэтым мала хто хоча займацца. Вельмі многія людзі хочуць займацца чыстай творчасцю, але, на жаль, для іх, для нас, жыццё такое, што трэба займацца і іншымі рэчамі, і у пэўным сэнсе гэта проста перакладанне адказнасці на іншых людзей. А чаму іншыя людзі мусяць займацца вынікамі тваёй чыстай творчасці, то бок уключацца ў працэс усё ж такі трэба. Трэба проста усведамляць свае абмежаванні. Ну, а як табе вось гэты атрымліваецца прэмія? Ну, ўсё адно нейкі, не ведаю, нейкае заслужанае прызнанне вось таго, што ты зрабіла так з боку людзей. Такое адчуванне ж ёсць, бо гэта не адзіная прэмія, якую ты маеш. Гэта, вядома, прыемна. Не збіраюся гэтага адмаўляць. Проста чалавек істота сацыяльная, і калі чалавек атрымлівае прызнанне ад іншых, ад сваёй групы асабліва, так, ад людзей, чыё меркаванне мае для яго значэння, гэта страшна прыемна. Я так зразумела, што проста менавіта ў працы цябе гэта не ёсць стымулам, то бок ты не будзеш там працаваць дзеля нейкай прэміі, ты працуеш не дзеля гэтага, а гэта ўжо, як бы проста такое паралельны нейкі такі працэс. І ў гэтым, дарэчы, ёсць вялікі мінус, таму што мае працы не заканчваюцца гадамі. Калі не паставіць дэдлайн, я магу гэтага ўвогуле не закончыць. Калі паставіць дэдлайн, я здам на паўгода пазней. Мае выдаўцы гэта ведаюць, мне няёмка перад імі часта. Я вельмі ўдзячная людзям, якія мяне чакаюць. А што пра прыемнасць яшчэ, дарэчы, з поўнай адказнасцю магу сказаць, што мне не важна, праўда, не важна, колькі будзе ў мяне чытачоў, гэта не праз пагарду, а праз тое, што я вельмі цаню дабравольнасць. І калі чалавек чытае мой тэкст і больш за тое лічыць патрэбным сказаць мне пра гэта, я ўспрымаю гэта як найвялікшы падарунак. Але ў гэтым мусіць быць менавіта добраахвотнасць. Калі штосьці чытаецца... я не ўяўляю, як можна тое, што я перакладаю, чытаць з-пад палкі, бо ні ў якія школьныя праграмы гэта не ўваходзіць. Але ўсё адно, з пачуцця нейкага абавязку, што штосьці там выйшла новае, што штосьці... Не, толькі шчырая цікавасць і дабравольнасць. Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі.
Вось ёсць, мне здаецца, такое трохі ўяўленне, што перакладчык гэта такі чалавек, які інтраверт, в прынцыпе, гэта сапраўды так, тыпу ён працуе з тэкстамі, такі ўвесь занураны ў сябе і ўсё астатняе, але чым больш я размаўляю з перакладчыкамі, тым больш у мяне складаецца ўражанне, што наадварот у перакладчыкаў ёсць вельмі моцнае кам'юніці. Нават я думаю, што многія экстраверты пазайздросцяць такім сувязям. І вось я хацела, каб ты, можа, трошкі распавяла, наколькі на цябе ўплывае гэтае кам'юніці, наколькі ты часта звяртаешся па нейкую параду, наколькі ты абмяркоўваеш часта, сустракаешся з калегамі. І, магчыма, нават на этапе станаўлення таксама гэта неяк паўплывала на цябе. Вядома, гэта тое, што паўплывала на мяне найбольш, таму што, вядома, можна чытаць, напрыклад, слоўнік в пустыні, але ці будзе з гэтага штосьці. Ведаеш, усё ж такі мастацкі пераклад гэта спецыфічная сфера, якая часта ў цені, так, і нягледзячы на тое, што гэта від мастацтва, што гэта род літаратуры, нейкія прынцыпы гэтай дзейнасці, нейкія правілы гэтай дзейнасці, яны існуюць. І веданне гэтых правілаў яно не бярэцца з паветра. І, вядома, мусіць быць і пераемнасць, і моцныя, хацелася б, прынамсі, гарызантальныя сувязі і так далей. Гэтыя веды трэба адкульсьці браць, трэба напрацоўваць. Па-мойму, у гэтай сферы у той жа Беларусі нічога не змянілася з таго часу, калі вучылася я, то бок мастацкаму перакладу на беларускую мову ў Беларусі не вучылі ніколі. Па-мойму, у лінгвістычным універсітэце ёсць курс на адзін семестр нейкіх падыходаў да мастацкага перакладу на рускую, а з беларускай мовай нічога. Вядома, можна падглядаць у розных людзей, у розных школах мастацкага перакладу, хаця, зноў жа, мы заглыбімся ў гушчар, калі я пачну разважаць пра мэтазгоднасць паняцця школы мастацкага перакладу, але яны існуюць і часам адусюль можна браць, проста трэба думаць, што бярэш. Мае 3 галоўныя настаўнікі ў мастацкім перакладзе, гэта ўвогуле 3 чалавекі розных нацыянальнасцяў, гэта не перашкаджае, але ўсё адно адзін чалавек не ў стане без усялякіх сувязяў, не ў стане зрабіць свой тэкст чытальным часам, таму што апроч чыстага мастацтва, чыстага натхнення і гарэння творчай душы ёсць яшчэ такая рэч, як кантэксты, і калі ты не будзеш у кантэксце гэтых кантэкстаў, ты проста, напішаш ты што-небудзь, тебе проста не зразумеюць людзі, што тут напісана. І вось як ты гаварыла пра інтравертаў і экстравертаў, у пэўным сэнсе перакладчык мусіць быць экстравертам і чуйна рэагаваць вось менавіта на тое, як змяняецца, не ведаю, спосаб выказвання, так? Проста каб адчуць інтанацыю. Вось, але я з табой згодная пра тое, што перакладчыкі, я і ў польскай супольнасці гэта бачу, людзі ведаюць адно аднаго, кантактуюць адно з адным і так далей. А вось, дарэчы, проста ты так у асноўным па класіцы, але вось у выпадку з Анджэем Сапкоўскім, ён, дзякуй Богу, жывы аўтар, наш сучаснік. Ты штосьці ведаеш пра яго, так? Ці, у прынцыпе, ці была патрэба вам камунікаваць? Магу сказаць, што я б з радасцю з ім пазнаёмілася. З тэкстаў вымалёўваецца такая фігура вельмі з'едлівага, вельмі назіральнага чалавека, а я такія якасці ў людзях люблю. Вось, я думаю, што мы б з задавальненнем, як бы гэта сказаць, я б з задавальненнем трохі аблаяла б з ім сучаснікаў, вось, але магчымасці сустрэцца не было. У мяне быў толькі адзін момант, які я нават загугліць не змагла, і момант, на які мне нават носьбіты польскай мовы не змаглі адказаць. Вось, і толькі праз месяц да мяне дайшло, што гэта быў спецыяльна, абсалютна бессэнсоўная такая урэзка з аднаго слова, проста гэта мусіў быць абсурд. І я паспела зрабіць з гэтага тое самае, то бок не пайшло ў друк такое, што я дадумала за аўтара і дапісала я трохі болей сэнсу, чым там было. Не, ўсё нармальна. Да таго ж ёсць гісторыя пра тое, што перакладчык на рускую мову
Еўген Вайсброд зрабіў даволі шмат памылак. Ён рабіў пераклад яшчэ ў 90-е гады. Польскую мову ведаў недастаткова добра і дапусціў пэўную колькасць памылак проста ў перакладзе. Анджэй Сапкоўскі, які вельмі добра ведае рускую мову, прачытаў і нічога не сказаў. Таму я думаю, што мне б ён таксама нічога не сказаў. Дарэчы, так трошкі вось прагучала пра тое, што дадаць вось свой сэнс, і у мяне проста адразу гэта класічнае пытанне пра тое, наколькі перакладчык можа дадаць свайго сэнсу і наколькі пільна трымацца арыгіналу. Як ты гэты баланс выбудоўваеш і ці кантралюе цябе хто-небудзь? Колькі тебе можна там дадаць? Адзін з маіх настаўнікаў, пра якіх я згадвала толькі без імёнаў, расійскі перакладчык Еўген Віткоўскі, расказваў пра так званы закон Біска, які гучыць, як якасць перакладу вызначаецца якасцю адсабечаны. Гэта нельга браць за кіраўніцтва да дзеяння ні ў якім разе, таму што сапраўды можна многае сабе дазволіць, але іншы мой настаўнік, польскі перакладчык Адам Паморскі, казаў, што тое, што можна добра сказаць на адной мове, немагчыма добра сказаць на іншай. І трэба гэта кампенсаваць у нейкім іншым месцы. Бо гэта, вядома, там не матэматыка, не матэматычны падлік і все такое, але ёсць законы мовы, якія, праўда, не дазваляюць сказаць штосьці добра у тым самым месцы. Калі, напрыклад, узяць таго ж Лесьмана, а яго тут можна браць проста бясконцую колькасць разоў, я цяпер спрабую перакладаць верш, які называецца «Два Мацеі». Калі каротка, два чалавекі, аднаго завуць Мацей, другога таксама завуць Мацей, таму што, чаму не, вырашылі, што не хочуць паміраць і пайшлі ў лес да страшнай пачвары здабываць траву несмяротнасці. Але перш чым біцца з гэтай пачварай, яны вырашылі выкарыстаць спрадвечны спосаб канфрантацыі і пачалі на яго лаяцца. І адзін з радкоў, два радкі, там, дзе вось адзін з Мацеяў лаецца на пачвару, лаецца ён наступным чынам. Sięgnął Maciej po słowo, co wszystek gniew zmieści. Ty, psia nogo, psia wełno, psia paro, psia treści. Хачу заўважыць, што слова «пся крэв», якое многія ведаюць, як бы польскае, ён тут не выкарыстаў, таму што гэта будзе занадта банальна. Але мадэль бачна, так? І што мы будзем рабіць з гэтай сабачай нагой, сабачай поўсцю, сабачым духам і сабачым сэнсам, я пакуль не ведаю. Магчыма, у мяне не атрымаецца сказаць гэта ў тым самым месцы. Але прысягаю, што я прыдумаю аналагічную мадэль і паспрабую яе выкарыстаць у тым самым вершы, проста ў іншым месцы. А што да агульнага прынцыпу? Мне здаецца, што галоўнае тут імкненне быць сумленным самім сабой, самой сабой, таму што мастацкі пераклад гэта ўсё ж не поле для ўласных амбіцый. Я асабіста лічу, што літаратурны тэкст таксама не поле для ўласных амбіцый, але тут ужо пісьменнікі хай без мяне разбіраюцца. І вядома, калі ты дэкларуеш такія цвёрдыя прынцыпы, то трэба пачаць сябе. Я стараюся быць вельмі асцярожнай, калі перакладаю вось менавіта што да гэтай адсябечыны, таму што часам трэба прызнаць, прыдумляецца такое штосьці цудоўнае, як табе здаецца, якога проста ні следу няма ў перакладзе, і так ужо хочацца гэта ўсё. Нават сядзіш, думаеш, не для таго, каб проста усе ўбачылі, як я класна магу, а проста гэта ж тэксту прыгожыць. Праўда, магчыма, калі б у паэта было больш часу, ён бы таксама такое прыдумаў. Альбо калі б у яго была іншая мова, ён бы таксама так напісаў. І вось тут акурат патрэбная таксама дапамога кам'юніці, чалавек, які паглядзець на ўсё гэта звонку, без вось гэтага твайго творчага гарэння і скажа, што гэта выглядае абсалютна чужародна, альбо што гэта выглядае абсалютна арганічна. І лепей, каб такіх людзей было як мага больш. Каця, я б хацела таксама, каб ты распавяла, што ты цікавішся не толькі польскай мовай насамрэч. Бо я пра гэта ведаю, і у нас увесь час мы так абмяркоўваем. Я ведаю, што ў цябе ёсць такі вялікі замах на... распавядзі пра гэта. Што ў цябе таксама у сферы тваёй цікавасці як перакладчыка і чаму, дарэчы? Тут, вядома, вельмі складаная штука. Я цікаўлюся
многімі мовамі я б хацела вывучыць і ведаць і перакладаць з многіх моваў, таму што ў прынцыпе такое, што вывучыць мову і не перакладаць яе не такое проста немагчыма. І я вельмі шчаслівая, што мяне хаця б не вельмі цікавяць мовы за межамі Еўропы, таму што калі б мяне цікавілі яшчэ якія-небудзь, напрыклад, азіяцкія, японскія, кітайскія, мяне проста разарвала і не было б мяне ўжо. Мне падабаецца у мовах, гэта зараз будзе банальнасць, але праз мову відаць мысленне і вельмі цікава, як мысляць іншыя, як мыслілі іншыя, асабліва даўно памерлыя, гэтым я цікаўлюся найбольш. Апошнім часам, як бы гэта сказаць, з плынню гадоў, я разумею, што для таго, каб зрабіць штосьці значнае, трэба навучыцца сябе абмяжоўваць. Таму што спачатку, не хочу сказаць нам, але некаторым людзям вельмі падабаецца скакаць зверху, так, а потым... Як заяц па капусце. Менавіта, а потым у зайца з'яўляецца імкненне пачаць капаць. Ось. Так, я ведаю, у цябе быў такі момант, калі ты хацела нават трошкі пайсці чымсьці іншым заняцца. Было. Так, мяне хапіла на 3 месяцы. Я ўвогуле чалавек, якога ў жыцці цікавіць вельмі малая колькасць рэчаў. З аднаго боку гэта добра, таму што я не хочу сказаць, што гэта дазваляе абмежавацца, таму што гэта пакуль што на ўзроўні надзей, так, што я абмяжуюся. Вось, але я іду ў гэтым кірунку. Я спрабавала так, просто таму, што мне гэта таксама было цікава. А што гэта, раскажы? Гэта былі когнітыўныя навукі. Так, таму што людзі падумаюць, можа, ты там хацела, не ведаю, сукенкі шыць. Не, усё, што робіцца рукамі, гэта не я. Все, што датычыць матэрыяльнага працы рукамі, арыентацыі в прасторы, гэта просто настолькі не пра мяне, што страшна гаварыць. Так, гэта былі когнітыўныя навукі. Мне было цікава, што можна зрабіць на сутыку філасофіі, псіхалогіі, нейрабіялогіі і машыннага навучання, напрыклад. І я поступила в Ягеллонскі універсітэт, правучылася там 1 семестр, зразумела, што іншай працы я сабе не хачу. І, вядома, можна было скончыць, але навошта? Адзін з маіх галоўных набыткаў з узростам, адным з маіх галоўных набыткаў, я лічу, што вось гэтае уменне адкідваць бессэнсоўныя рэчы і не траціць на іх час. Таму я проста кінула універсітэт і працягнула займацца тым, чым займалася. Калі ты пытала пра многія рэчы, я думаю, ты мела на ўвазе маю старагрэцкую. Так, я пачынала вучыць старагрэцкую мову, быў перапынак, цяпер я трохі да яе вярнулася. Гэта такія планы на вельмі доўгія гады. Я часта жартую, што я пачну перакладаць Гамера альбо Лукіяна на пенсіі, і я лічу, што гэта будзе цудоўны час. Таксама, вось румынская мова ў мяне ў планах. Увогуле я все мовы, з якіх я перакладала, я вучыла дзеля таго, каб перакладаць часцей за ўсё аднаго чалавека. Нейкі канкрэтны твор. Нейкі канкрэтны твор, абсалютна так. Вось, дарэчы, дзіўна, што я пра гэта не ўспомніла адразу, пачала разважаць пра цікавасць мовы, але так. Партугальская была дзеля Фернандо Песоа. Што цікава, я, напрыклад, год вучыла нідерландскую, каб перакладаць Яна Якоба Слоерхофа, але так і не сабралася. Вось, трохі нідерландскай засталося. Дзякуючы гэтаму я пераклала, хацела сказаць пару, але, здаецца, гэта быў адзін тэкст афрыкаанс. Гамер табе падаецца важным. Не толькі Гамер, можа быць, нават не столькі Гамер, як я цяпер бачу. Магчыма, я не ведаю, што зменіцца да пенсіі, але, магчыма, цяпер гэта хутчэй Платон, чым Гамер. Да, я б вельмі хацела паперакладаць філасофскія тэксты з розных моваў, не толькі са старагрэцкай. Са старагрэцкай я толькі на 3-м скланенні. Гэта яшчэ вельмі доўгія гады, таму што грэцкая мова складаная. Дарэчы, вось філасофскія тэксты на беларускай мовы сапраўды вельмі цікавая тэма. Я не ведаю, там, напэўна, вельмі ўсё нядобра. Там, напэўна, толькі Лявон Баршэўскі перакладаюць. Былі тэксты, па-мойму, Платон нават таксама ёсць. Я, на жаль, цяпер не ў стане ўспомніць прозвішча перакладчыка. Але трэба як мага больш. Трэба як мага больш. Як кажуць, кожнае пакаленне свой Платон, альбо Шекспір, альбо яшчэ штосьці. Філасофскіх тэкстаў адназначна мусіць быць больш, таму што яны адзінкавыя, а гэта вельмі важна насамрэч. Філосаф, які ведае, што робіць,
вельмі дапамагае развіццю мыслення. Гэта яго непасрэдная праца. Вось, а моя праца як перакладчыцы пастарацца зрабіць тое самае на сваёй мове, таму што філасофскія тэксты, у прынцыпе, яны вельмі блізкія да паэзіі, менавіта нават не да прозы, а менавіта ў тым, што называюць раней неназваныя рэчы. Проста трохі ў іншай форме, можа быць, з заглыбленнем у трохі іншую сферу, бо паэзія хутчэй гэта сфера называння эмоцый, таго, што мы перажываем, таго, што мы раней не маглі назваць. Філасофія, вядома, не эмоцый, а нейкіх думак, так, паняццяў, катэгорый. Я вельмі люблю чытаць філасофскія тэксты. Цяпер чытаю іх па-польску многія. І, дарэчы, апгрэйду маёй польскай мовы гэта таксама вельмі дапамагае. Конечно, там лексика такая. Я хочу падзякаваць за неверагодна цікавую размову. Я думаю, што нашым слухачам будзе таксама цікава. На развітанне вось часам да мяне прыходзяць госці, ніхто гэтага не любіць, таму што калі я прашу зрабіць нейкі там топ ці выбарку, ну, канешне, это складана, і гэта як бы, ну, это часта бывае рандомам. Але, магчыма, у цябе атрымаецца вось назваць колькі сваіх перакладаў, якімі ты не то што ганарышся, ну, яны табе падабаюцца. Верш, якім я ганаруся найбольш, я магу назваць абсалютна канкрэтна. Гэта апошні перакладзены мной верш Болеслава Лесьмана. Ён называецца «Джананда». Можна пару радкоў. Добра, магу пачатак прачытаць. Я проста хочу сказаць, чым я ганаруся. Я ганаруся тым, што я зрабіла у ім тое, як бы перасягнула трохі свае магчымасці, таму што, зноў жа, як я згадвала ў пачатку, Лесьман у плане стылёвых здольнасцяў, гэта максімальна супрацьлеглы мне чалавек, у яго лёгка атрымлівалася тое, што ў мне атрымліваецца цяжка. Вось, але паколькі я вельмі люблю яго, я імкнуся як бы вось да гэтай жахлівай вобразнай дакладнасці, якая ў яго ёсць. І вось, каб мяне не заносіла в абстракцыю, гэты верш страшна канкрэтны, і, можа быць, вось першы слупок гучыць прыкладна так. Раз Джананда ішоў лесам снення чужога. Там дарога была, як бывае з дарогай. Змеі ў бляску нябыту мраіліся сонна, слон гарой гараваў над гушчэчай бяздоннай, малпы плавілі позіркі ў спёцы мядзянай і бяздумна хвасталі хвастамі ладзяны. Леапард прагна ўсніўся ў нябачныя далі, так што вочы яго ў іншы свет заняпалі. А мурашнік сплываў мурашамі, а потым ашалела запах міры радасным потам. Задыхнулася вечнасць, працятая летам. Сном тым самым забыліся свет з іншасветам. Не трашчалі кусты, не шумелі сумахі, не ўздымаліся травы, не цвіркалі птахі. Вось нябесная ціша, а гэта лясная. Ціша ў цішы заціхла, час часу не знае. Там далей трылер і хорар з удзелам Бога, птушкі, дзяўчыны і галоўнага героя. Паўторы, вось гэтая гульня, я ўжо нават забылася, як гэта правільна назваць. То, што час часам вось хвасты-хвастаты, так вельмі прямо ж паўздзейнічала. Дзякуй, гэта праўда найлепшая ўзнагарода. Можа, яшчэ парачку назваў. Дзяўчына Лесьмана тым больш дарагая мне, што я яе пераклала 10-11 нават гадоў таму, калі праўда яшчэ не асабліва ўсведамляла, што такое Лесьман, што такое я і наколькі кепска я ведаю польскую мову. І хацела б яшчэ згадаць адну вельмі дарагую мне працу і аднаго вельмі дарагога мне паэта. Гэта апошняя паэтычная кніга на сёння, якая выйшла ў маім перакладзе. Зборнік вершаў паэта варшаўскага гета Уладыслава Шленгеля. Гэта цудоўны, я не ведаю, які эпітэт падабраць для гэтага чалавека, які, па-першае, здолеў, знаходзячыся проста, я нават не магу сказаць на нейкай кароткай дыстанцыі увогуле не было. Ён пісаў у гета вершы пра гета, і яны ў яго атрымаліся, тому што часам кажуць, што дыстанцыя мусіць быць. Вось у яго не было дыстанцыі. Ён напісаў абсалютна жахлівыя, абсалютна цудоўныя вершы, якія называлі ўсё тое, што перажывалі габрэі ў тыя часы. І які пісаў да канца, ведаючы, што, безумоўна,
спадзяючыся, што удасца перажыць гэта ўсё, але хутчэй за ўсё ведаючы, што з гэта ён не выйдзе. Пісаў да канца, і, напрыклад, той факт, што адзін яго верш проста цудам выжыў, просто хтосьці выкінуў гэтую паперку за межы мура гета, а іншы хтосьці яго падабраў і даслаў у газету. І такім чынам гэты верш выжыў. Вось, гэта вельмі важная для мяне праца. І у некаторых вершах вельмі вялікі мой гонар. А аўтар выжыў? Не выжыў. Не, ён загінуў 8 траўня 43 года, калі акурат знішчэнне варшаўскага гета падыходзіла да канца. Ён хаваўся разам з жонкай у бункеры. Цяпер там цудоўны парк Красінскіх. І тады быў цудоўны парк Красінскіх, проста трохі меншы. Вуліца Свінтаянська, 36. Калі камусьці цікава, там будзе праходзіць, вядома, ніякіх слядоў гэтага няма. Магілы ў яго няма. Мы нават не ведаем імя ягонай жонкі. Ён быў расстраляны пры тым бункеры, які быў выкрыты немцамі. Добра, Каця, вялікі дзякуй. Ведзьмара таксама чытаеце, ну так, каб для... не ведаю. Для балансу. Для балансу, да. Ведзьмар у канцы, не будзе спойлераў, але у канцы, хто хоча да гэтага прыслухоўвацца, там таксама увогуле праз усе кніжкі, акурат вось тая, што цяпер выйшла, паказвае, дэманструе, на жаль, што нічога не змянілася, вось, але з гэтых усіх кніжак таксама можна многаму навучыцца, многае зразумець пра тое, што адбываецца з намі, пра тое, што адбывалася не з намі, зразумець, што тое, што адбывалася не з намі, гэта не справы часоў, якія даўно мінулі, а гэта тое самае. Усё паўтараецца, проста нам цяжэй перажываць тое, што цяпер, проста таму, што гэта адбываецца з намі. Чытайце «Ведьмара». Чытайце пераклады Кацярыны Маціеўскай. Каця, дзякуй. Але толькі добраахвотна. Дзякуй, вялікі Маш. Дзякую за ўвагу слухачам. Нагадаю, што гэта быў падкаст «Каля літаратуры». Слухайце наш падкаст на розных пляцоўках: SoundCloud, Spotify, YouTube, тое, што вам зручна. За выхадам новых выпускаў можна сачыць таксама ў сацыяльных сетках праекта «Літрадыо».